Здається, нікого нема. Відтак застався у коридори, побоявся заходити сюди. Привітання, дівчинки, хлопчики. Не бачите тут нікого, окрім мене. І я не бачу. Ось і добре. Хутко Данік повинен прийти. З ним буде не страшно. Ведаєте що? Хтось зараз за мною йшов по коридору, але на очі не показувався. Глухо розмовляв, передражнив мене. А коли я спалохався і побіг хутче ховатися, він так закричав, що я ледь не обомлів. Ой! Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Буслік, привітання. Що, з глядачами у хованки гуляєш? Привітання, Данік. Я не гуляю, я насамрэч ховаюся. От кого? А ти не бачив його? Кого його? Буслік, я тебе не розумію. Ну, того, хто в коридорі кричав. Я нікого не бачив, нікого не чув. Ой, напевно, уже пішов гэты страшний тип. Ён тебе наполохав? Ага, спочатку йшов за мною. Клац, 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 клац. І передражнив, коли я лічив, колькі кроків від лесвиці до нашого покоя. А як передражнював? Ну, я називаю лічбу, а він повторяє за мною своїм приглушеним голосом. Цікаво, цікаво. Ну, протягуй. Я озирнувся. Нікого. Ховається від мене. Іду далі, він за мною. Клац, клац. Я спужався, кинув лічить і як побіг. Чую, він за мною припустився. Клац, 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 клац. А жаху я закричав. А ён що? А він як заліментував жудесно. У мене аж дюба від страху заляскала. Ледь добіг до покою і зачинився. А тобі, я бачу, смішно. Пробач, Буслічок, смішно, тому що ти наполохав сам себе. Як це сам себе наполохав? Ну, той страшенний тип, якого ти чув, але не бачив, гэта рэха твоєго голосу. Ти хочеш сказати, що у мене такий жахливий голос? Ну ні. Я ведаю свой голос. Мой голос так не лемантує. Не, Буслічик, ти що? Твой голос вельми приємний, але рэха яго змяняє і робить іншим. Ти упевнений, що у коридорі було рэха, а не хтось інший? Упевнений, то було рэха твоїх кроків, твоїх падліків, а пасля і твоєго крику. Допустим. А чому раніше у гэтым коридорі я не чув ніякого рэха? Таму што раней яго там не было. А калі з-за рамонту прыбралі ўсю мэблю, паздымалі малюнкі, рэха там і пасялілася. Зразумела. Выходзіць, рэха жыве не толькі ў лесе, але і ў памяшканнях, дзе праходзіць рамонт. Рэха, Буслічык, жыве заўсёды ў пустых памяшканнях. Ці ў лесе, ў пячорах, у гарах і яшчэ шмат дзе. А што такое рэха? Жартаўнік, які цябе перадражнівае? Калі коротка, Буслік, рэха – гэта водгук. А дакладней, гэта гукавая хваля, якая адбіваецца ад перашкоды і вяртаецца да нас. Ага, атрымліваецца, што ў калідоры мой голас адбіваўся ад пустых сцен і вяртаўся да мяне такім скажоным. Менавіта так. Што ж тады і правда, што я сам сябе напалохаў? А зараз, Буслік, ты ведаеш, што такое рэха, дзе яно жыве, і больш не будзеш яго палохацца. Не, не буду. Шкада, што ў гэтым пакоі яго няма. Ау! Няма. Я б з ім пасябраваў. Тут рэха не чуваць, Буслік, таму што тут шмат рэчаў, якія паглынаюць гук. А як толькі мы распачнем рамонт і ў пакою і павыносім усе рэчы і мэблю, то рэха прыйдзе сюды? Абавязкова. У пустым пакоі заўсёды жыве рэха. Цікава! Цікавае тое, Буслік, што некаторыя жывёлы чуюць рэха ўвесь час, нават калі яно незначнае. І хто ж гэта такі чуйны? А вось. Глядзі. Кажаны? Так, кажаны выдаюць гукі, якія адбіваюцца ад перашкоды і вяртаюцца да іх. Іншымі словамі, кажаны ствараюць рэха. Так, мы такія гукі не чуем, а вушы кажаноў вельмі адчувальныя і добра ловяць уласнае рэха. Таму яны нават у цемры на вялікай хуткасці ў палёце ніколі не натыкаюцца на перашкоду, бо дасканала ведаюць, на якой адлегласці яна знаходзіцца. Кажаны карыстаюцца гукавымі фарамі, разведваюць шлях пры дапамозе рэха. Бачце, якія знаходлівыя! І не толькі кажаны. А хто яшчэ? Вось, глядзі.
Дельфіны? Менавіта. Дельфіны здольныя чуць і ўзнаўляць нават самыя высокія гукі. Палюючы ў моры на рыбу, яны пасылаюць гукавыя сігналы і прыслухоўваюцца да ўласнага рэха. Такім чынам дельфіны даведваюцца, куды трэба плыць, каб падсілкавацца? Правільна, Буслік. А таксама яны ведаюць, дзе знаходзяцца падводныя скалы? Малайчынка. Падчас моцнага шторму дельфіны нават дапамагаюць выратавацца караблям, праводзячы іх сярод небяспечных рыфаў. І ўсё дзякуючы сваім здольнасцям лавіць рэха. Шкада, што ў мяне такіх здольнасцей няма. Я нават спужаўся ўласнага рэха. У цябе і іншыя здольнасці, Буслік. Дзякуй, Данік, што ўсё мне растлумачыў. Рэха абавязкова стане маім сябрам, я упэўнены. Я і не сумняваўся. А зараз прапаную паглядзець мультфільм. З радасцю. Ну што ж, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі. І ў ложачкі спаць, бо казкі сны ўжо чакаюць нас. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І прыгожых усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.